Яе жыццё было падобнае да прыходніцкага рамана. Гарэмы султанаў, караваны з рабаўнікамі, двары імператараў. А пачалося ўсё на Навагрудчыне ў сям'і беднага шляхціца, дзе нарадзілася будучая зорка медыцыны Саламея Русецкая. Найбольш важныя жыццёвыя падзеі Саламея Русецкая запісвала ў мемуарах. Менавіта яны з'яўляюцца амаль адзінай крыніцай ведаў пра лёс жанчыны. Саламея нарадзілася ў 1718 годзе на Навагрудчыне ў сям'і беднага шляхціца Яўхіма Русецкага. Дзяўчына была здольная дамоў, вывучыла польскую і старабеларускую. У 14 гадоў Саламею выдалі замуж за прафесійнага лекара Якуба Гальпера. У сваім дзённіку Саламея пісала: «У маладым веку маім выдалі мяне мае бацькі замуж з Літвы, ваяводства Наваградскага за лекара Якуба Гальпера, з якім я гэтага ж года паехала ў Стамбул, і адразу прынятыя мы былі ў прыстойных людзей, бо ён быў надзвычай добры лекар медыцыны, і пан Бог нас блаславіў, і да нас павярнулася фартуна». На той час атрымліваць адукацыю жанчыны не маглі. Саламея цікавілася медыцынай, таму пераняла веды і досвед па лячэнні хвароб вачэй у свайго мужа. Апалоны доктар-італьянец навучыў жанчыну лацінскай мове і навуцы выпісваць рэцэпты, а таксама перадаў ёй свае кніжкі і зборнік з формуламі лекаў. Пазней Саламея атрымала афіцыйны дазвол на лячэбную практыку. Жанчына магла прымаць пацыентаў з розных краін, таму што ў дадатак да ўжо вядомых моў авалодала турэцкай, нямецкай, рускай і лацінскай. У той час у Стамбуле доктары-мужчыны не маглі займацца лячэннем жанчын, а мусульманкі, у сваю чаргу, не мелі права лечыць мужчын. Паводле мемуараў у Саламеі такіх абмежаванняў не было, і таму яна карысталася папулярнасцю сярод людзей. Доктарка ўваходзіла ў гарэмы, ёй давяралі самыя складаныя захворванні. Праз некаторы час яе муж Якуб пакінуў Саламею з маленькай дачкой, а сам з'ехаў у Боснію. Жанчына адправілася за мужам, але па дарозе банда рабаўнікоў перабіла ўсіх, хто суправаджаў яе караван. Жыццё Саламеі выратаваў атаман рабаўнікоў Сары Хусейн, які адвёз жанчыну да хворага сваяка. Лекарка падняла яго на ногі і падлячыла вочы атамана. Той аддзячыў Саламеі і даў ахову ў дарогу. Саламея прыехала ў Боснію да мужа, але праз нейкі час ён памёр. Жанчына атрымала вялікую спадчыну, якую выдаткавала на вандроўкі і дабрачыннасць. На жыццё зарабляла лячэннем вачэй і іншых органаў. У балгарскім відзіне Саламея выкупала з палону аўстрыйцаў, каб за грошы іх сваякоў вярнуць на радзіму. Неўзабаве жанчына выйшла замуж за аднаго з выкупленых афіцэраў і вярнулася з ім дадому. У Нясвіжы Саламея і яе муж атрымалі працу пры двары вялікага гетмана літоўскага Міхала Радзівіла-Рыбанькі. Крыху пазней жанчына пакінула дачку ў манашак і паехала ў Пецярбург, каб вызваліць з рускага палону турэцкіх афіцэраў. Там Русецкая служыла лекаркай пры двары расійскай імператрыцы Ганны Іванаўны. Саламея сустракалася з ёй і іншымі манархамі, таксама арыстакратамі. Пакуль жанчына не было дома, яе муж растраціў яе грошы. Доктарка накіравалася ў Вену, каб атрымаць грошы ў бацькоў мужа, выдаткаваныя ёй за вызваленне з палону. Саламея атрымала толькі траціну неабходнага. У хуткім часе слава пра новую доктарку распаўсюдзілася, і да Саламеі пачалі прыходзіць жыхары Вены. Менавіта ў гэтым горадзе ў жанчыны нарадзілася другое дзіця, сын Францішак Саверый. Праз 9 гадоў чарговы каханак Саламеі закрыў хлопца ў склепе, ад чаго той загінуў. У апошнія гады свайго жыцця лекарка вярнулася ў Турцыю, дзе працавала акулісткай пры гарэме султана Мустафы. На гэтым эпізодзе абрываецца дзённік Саламеі. Па розных звестках жанчына памерла ў 42 гады. Яе атруцілі.